Яшчэ ніколі за сваю гісторыю наша дзяржава не была гэтак блізка да пагібелі. Больш за 500 гадоў праіснавала вялікае княства літоўскае, і амаль палову з іх у складзе Рэчы Паспалітай. Але цяпер, напрыканцы 18-га стагоддзя, гаспадарства апынулася на краі бездані, поўнай страты незалежнасці. Пасля паразы паўстання Тадэуша Касцюшкі абараняць нашыя землі не засталося каму. Уся дзяржава абодвух народаў ляжала цалкам безабаронная перад ворагам. Па загадзе Кацярыны II кароль Станіслав Аўгуст Панятоўскі выязджае ў горадню і з пакорнасцю чакае загадаў імператрыцы. А тры драпежнікі тым часам пачынаюць ірваць ахвяру на кавалкі. Канчаткова пагадненне аб падзеле Рэчы Паспалітай паміж расійскай імперіяй, Аўстрыяй і Прусіяй было падпісанае ў кастрычніку 1795 года. Згодна з ім Расія атрымлівала землі заходняй Беларусі і Літвы на поўнач і на ўсход ад Днёмана, а гэта 120 тысяч квадратных кіламетраў з гарадамі Луцк, Берасце, Горадня і Вільня і насельніцтвам больш за мільён чалавек. Русія і Аўстрыя падзялілі рэшту польскіх ды ўкраінскіх земляў. Двадцать пятого листопада 1795 года у Городни Станислав Август Понятовский подписывая акт адрачэння ад короны на карысць Катерины II. Держава, Рэч Паспалитая, спыняя свое існаванне. Як добра написали про гэты падзел, что можно параўнаць Рэч Паспалитую с хворым чалавекам, які цяжка хварэў, але ўжо прыходзіў да сябе, ўжо ўставаў нават з пасцелі, выздараўліваў, але прыйшлі хцівыя суседзі і яго забілі. Тры драпежнікі скінулі маскі лічлівасці і разарвалі краіну, адну з вялікіх краінаў Еўропы. У выніку трох падзелаў усе беларускія землі апынуліся ў складзе ўсходняй імперыі. Здійснілася давняя мроя расійскіх цароў захапіць вялікае княства літоўскае. Для самой жа Кацярыны II гэтая падзея становіцца адной з апошніх. Праз год імператрыца памірае. Скончылася цэлая эпоха нашай гісторыі, вялізная эпоха. Ад часоў Міндоўга і Войшалка, што сталі ўжо сівой даўніной, ад залатога веку прывітаўце праз наватарскую працу Францыска Скарыны і бясконцыя вынішчальныя войны з маскоўшчынай, праз люблінскую ды берасцейскую уніі нашае грамадства развівалася, змянялася. Менавіта ў Рэчы Паспалітай беларусы сфармаваліся як нацыя са сваёй мовай, культурай, традыцыямі і менталітэтам. Гістарычны гадзіннік радзімы нашых продкаў спыніўся, але ідэя аднаўлення Рэчы Паспалітай вялікага княства літоўскага працягвала жыць. Яна натхняла паўстанцаў 1831 года, яна натхняла удзельнікаў таемных таварыстваў, натхняла шмат каго з інсургентаў 1863 года. Але тады, в середине 19-го стагодзя, вызвольный рух пачаў набываць новую якасць. У шэрагах паўстанцаў Каліновскага было немало тых, хто змагаўся ўжо не за аднаўленне Рэчы Паспалітай і Вялікага княства, а за дэмакратычную рэспубліканскую будучыню былых народаў Рэчы Паспалітай. Што сталася прычынамі страты незалежнасці Рэчы Паспалітай? Гэта вельмі складанае пытанне, на якое і дагэтуль няма адназначнага адказу. Войны 17-га і пачатку 18-га стагоддзяў моцна падарвалі эканоміку,
найперш беларускіх земляў. Разбурэнні і рабункі акупантаў, неабходнасць па некалькі разоў адбудоўваць гарады, неэфектыўнасць прыгоннай сістэмы адкідваюць развіццё гаспадарства назад. Да таго ж, працяглы крызіс улады нашай дзяржавы. У той час, як у заходняй Европе монархі толькі мацнелі, наше гаспадарство ўсё больш пагружалася ў магнацкую і шляхецкую анархію. Прычыны знікнення адной з буйнейшых еўрапейскіх дзяржаваў з палітычнай карты Европы розныя. Эканамічныя, адсутнасць рэфармавання эканомікі, перажыткі феадалізму, фальварачна-паншчынная сістэма і палітычны строй вельмі важны. Это шляхецкая дэмакратыя, которая ператварылася в анархію. Для параўнання войска Рэчы Паспалітай было каля 25 тысяч жаўнераў. У той час як Расія мела 300 тысяч, Австрія 150 тысяч жаўнераў і столькі ж невялікая Прусія. Казалася, што той час манархія, абсалютная манархія, больш эфектыўны сродак дзяржаўнага кіравання, чым шляхецкія дэмакраты. Складаная рэлігійная сітуацыя, што існавала вялікім княцтве літоўскім і чым вельмі ўдала карысталіся расійскія ўладары, дапаўняюць гэтую карціну. Анархія ўнутры і агрэсія звонку – гэтыя два чыннікі і прадвызначылі пагібель Рэчы Паспалітай. Неяк у аднаго польскага калегі на канферэнцыі спытаў, чаму яны ўсхваляюць сістэму шляхецкай дэмакратыі, калі яна прывяла краіну да пагібелі. Адказ быў такі, што шляхецкая дэмакратыя была добрая сістэма кіравання, толькі не своечасова замененая. Неадназначны адказ. Шчыра кажучы, на маю сённяшнюю думку, дык добра было б яе замяніць яшчэ перад узнікненнем. Але з канцом адной эпохі пачынаецца новая. Што чакае нашых продкаў у складзе Расійскай імперіі? Ці здолее расійская прапаганда сцерці генетычную памяць і ператварыць літвінаў-беларусаў у расейцаў? Калі наша дзяржава зноў стане незалежнай? На гэтае пытанне мог адказаць толькі час. Таким чином наши земли трапили у империю, якую Маркс и Энгельс трапно называли жандаром Европы, а Ленин – турмой народов.